трэба павітацца тады. Ну так, гэта ж ёсць тэму разагрэва. Павітаемся яшчэ. У мяне заляцеў трэд. Я бачу. Пра Юрыічы. Вось, я вельмі прыемна здзіўлены, але цяпер я думаю, а ці не сапсуюцца мае алгарытмы і рэкамендацыі ў трэц, што цяпер мае беларускамоўныя посты не будуць бачны. Я зрабіў пост на англійскай мове, што I believe in Юрыічы супермасі, да? І кадр, дзе вось Юрыічы у старым аніме Бліч і у новым гэтай там 1000гадовая вайна. Блін, як я люблю 1000гадовую вайну за анімацыю, якую яны там робяць. Там апошні сезон? Апошні сезон, там 40 серый выйшла. Божахна, як я гляджу і такі думаю, вау, і потым Юрыічы там з'яўляецца, і яна такая... Гэта мой першы анімэ-краш, напэўна, і адзіны. Напэўна, і мой таксама. Там яшчэ была Мацумото Ранкіху з гэтымі буферамі, бля. Вось ты знаешь, не прыхільнік просто... Мне здаецца, там дысбаланс. Юрыічы просто топ, таму што у яе ўсё ў балансе максімальна, і гэта вельмі эстэтычна, прыгожа. Яна моцная, і яна... Яшчэ персанаж такі, яна ж у котку пераўтвараецца там. І яна свае кашачыя павадкі вось пераводзіць. Мне здаецца, гэта, знаеш, прывабліва ў жанчынах такія... лагодныя такія плаўныя рухі кашачыя. Яно ж прываблівае, да. Слухай, наконт вось апошняга сезону Бліча, я глядзеў усяго Бліча у свой час, і мне ён вельмі падабаўся. Але чамусьці мне здаецца, што вось Бліч, калі ён там скончыўся N гадоў таму, гэты серыял, можа 10 гадоў таму, ці нават больш. І вось ён працягнуўся не так даўно. За гэты час, пакуль Бліча не было, выйшла вялікая колькасць крутых сёнэнаў. І там Атака Тытанаў дайшла. Ці гэта сёнэн, не сёнэн? Ну, карацей. Можна, я думаю. Атака Тытанаў, Жужуцу Кайсен, бляха, Бензапіла, чалавек. І яны змесцілі неяк фокус і таго, як робіцца гісторыя вось зараз, у цяперашні час. І вось, мне здаецца, Бліч усё гэта мінуў і вярнуўся да той кропкі, якім ён быў. Бо Тайта Куба, напэўна, мангака гэтай Бліча, ён жа пісаў гэтую 1000гадовую вайну амаль адразу пасля вось сканчэння аркі апошняй. Дарэчы, апошняя арка мне прям не зайшла вось у Бліча. Яна вось самая не вельмі. А 1000гадовая вайна прям... Вау. Так вось. Бліч быццам бы застаўся у нейкім крыястазісе, мінуў усе актуальныя тренды, усе тренды таго, як зараз робяцца сёнэны, і працягвае з таго моманту, як ён скончыў. І менавіта праз гэта ён мне здаецца ідэйна і з пункту гледжання падачы трошкі устарэўшым. То бок, там вось гэта клішэ усе блічаўскія, як яны размаўляюць, блядь, па паўгадзіны замест таго, каб пиздзіцца, вось гэта мяне вар'юе ўжо трошкі. Гэта вось тыповая блічаўская тэма, дзе яны ты недооцениваешь мою моц. Нет, гэта ты недооцениваешь мою моц. Не недооценивай мою моц. І вось грейды яны павышаюць гэтыя. То бок я ўжо магу прадказаць, як яно працуе ва ў гэтым Бліче. Я не ўпэўнены, што Бліч, вось 1000гадовая вайна з пункту гледжання наратыва можа мяне неяк здывіць. Бо я як прызвычаюся да гэтага Бліча, да 300 з чымсьці серый, калі я яго глядзеў там 10 гадоў таму. І зараз вось... А мне падабаецца. А мне вось менавіта ўсё гэта падабаецца. Там не... Я скажу, што там... для мяне не было адчування нейкага перабору з дыялогамі. У мяне было адчуванне такое на апошнім фільме по Demon Slayer. Так, таму што там вось гэтая перадсмяротная прамова пераўтварылася проста ў 20-хвілінны флешбэк. Вось гэта вось я называю перабор. Так што у Блічы мне ўсё вельмі падабалася, і там анімацыя крутая, і бойкі там все ж пантовыя, і яны, мне здаецца, больш крутыя, чым у Блічы мінулым.
Асабліва там, дзе Ічыга з'яўляецца і пачынаецца з Яхвы херачыцца, я таку вау, просто глядзіш. Мне цэлы рытуал просто быў, я вось глядзеў ангоінгам, серыя выходзіць, я не з ніякага тэлефона, не з тэлефона гляджу, як звычайна серыялы. Я ўключаю тэлевізор, уключаю серыал, беру сабе штосьці і не адштурхоўвайся там на тэлефоны, не ставлю на X2. Зараз у мяне яшчэ праектар дома. Всё, вось так, хоп, включыш і так, і глядзіш. Потым там Юрыічы з'яўляецца, і ў яе гэтая тэхніка, дзе ў яе ўсё адзенне зрывае. Да мне пофіг, знаеш, вот там хто там, я уже нічога не бачу вакол і не чую. Супер просто, да. А што я думаю на гэты конт? Круто. У мяне зараз вось такія адчуванні наконт Жужуцу Кайсен, напэўна. Я 3-й сезон так і не пачаў глядзець, але вось такое стаўленне, я памятаю гэты мінулы сезон так глядзеў, і мне вельмі падабаецца Жужуцу Кайсен зараз. Але ж гэта амаль Наруто. Я там ты памятаеш гэты мемы, які памятаю. Вось гэта Наруто, вось гэта Сакура, вось гэта Саскі і гэтак далей. Так, у іх же там ёсць сцэна просто, дзе яны пераапранаюцца, здымаюць гэтую форму школьную і ідуць на баі, і яны літаральна просто там той ж самыя колеры. То бок Ітадоры ён у гэтым аранжавым, хацеў сказаць Саскі. Як яго клічуць? Я забыў. Я забыл, я шагучу. Мегумі, вожухна, Мегумі Фусігуро. Просто імя амаль жаночае. Мегумі Фусігуро. Так, Мегумі Фусігуро. Ён тапі у тых же колерах, як Саскі, просто. Ясна. Як мы ўвогуле скаціліся ў гэтую тэму? Про Юрыічы. Не, ты казаў так, пра мем, які залецеў. Так, мем, які залецеў. Ну, вось залецеў мем. І пра мемы. Адраджаецца паблік з аніме-мемамі. Учан. Подписывайтеся. Ты яго вядзеш? Я яго не вяду. Я там просто... Скажем так, я яго паміж справай просто крышачку ажывіў. Вось. Я чакаю... Так, і я закінуў пару мемаў. І я чакаю просто, што падпісчыкі будуць дасылаць мемы, мы іх будзем публікаваць. Вось, мемаробаў, шукаем мемаробаў. То бок я зрабіў там парочку мемаў, але агулам, это не планую я яго далей весці. Просто народ прасіў, пісаў там час ад часу каментары, ну што вы там памёрлі, калі новыя мемы, вось. Давайте, рабіце новыя мемы. Чакалі, рабіце. Ну, нормально, там ужо накидалі, насамрэч, падпісчыкі мемаў крышачку, таму чакаем яшчэ. Мой родны падкаст. Мой родны падкаст. Вітаю вас, сябры. З вами падкаст «Мой родны падкаст». Я Валентин. Недавно я сабе ў шапцы профілю ў Інстаграме напісаў, кім ён ёсць. І я актор агучкі ў маім родным гуку. Я музыка у гурце Detroit Hills. І я таксама актор у тэатры Хуман. Сёння з намі наш іншы вядоўца Ягор. Прывітанне, шаноўнае спадарства. Мяне зовут Ягор, я стваральнік праекту «Мой родны гук» і сувядоўца праекту «Мой родны падкаст». Актор агучвання і, можна сказаць, нават актор тэатру без назвы. Вось. Тэатр без назвы, гэта такая назва. Тэатр без назвы, гэта такая назва. Так. Мы ведём падкаст пра навіны беларускай агучкі, увогуле пра фільмы і пра ўсё на свеце, ўсё, што тычыцца акцёрства, у тым ліку нават, калі гэта нейкія ларпы, гульні і гэтак далей. Сёння ў нас 10-й выпуск, мы будзем адказваць на пытанні, але спачатку Валентин хацеў зрабіць нейкую аб'яву. Калі ласка, Валентин. Так, хацеў зрабіць нейкую аб'яву. Улічваючы, што я яшчэ і музыка ў гурце Detroit Hills, я хацеў распавесці, што 20 траўня гэтага года ў Варшаве мы будзем граць вялікі канцэрт разам з гуртом Harmonix College. Калі вы іх ведаеце, прыходзьце, будзе крута. Калі вы знаходзіцеся ў Варшаве, таксама прыходзьце. Мы будзем вельмі радыя усіх пабачыць, зрабіць гэты вечар асаблівым. Са свайго боку скажу, што мы
зробім усё мажлівае, каб гэта было круто і вы змаглі запомніць гэта надоўга. Таму калі ласка, сачыце за навінамі, подписывайтеся, будзем радыя вас пабачыць, прыходзьце. Со свайго боку могу сказаць, што я не з Варшавы, але я таксама на гэтым канцэрце буду. Таму там можна будзе акрамя ўсяго і паслухаць рабят, і можа быць нават паразмаўляць там, калі вы падпісаны на нас, калі вы раптам прыйдзеце з праслухоўвання гэтага выпуску, паслухаць там канцэрту, пасядзім з вами, паразмаўляем пра што-небудзь, пастаім хутчэй за ўсё. Вось, штосьці абмяркуем, і да, будзе такая, не знаю, сходка, не сходка, ну, там вырашым, калі людзі набяруцца, штосьці прыдумаем, арганізуем. Вось, там буду я, там будзе Валентин, вось, можем з вами пабачыцца, паразмаўляць, перадаць прывітанне, там пафоткацца. Вось, прыходзьце абавязкова на канцэрт, нават калі не паслухаць музыку, то хаця б пабачыцца з намі ўжывую, ну, вось. Але музыка будзе крутая. Але музыка будзе крутая. Са свайго боку скажу, што нядаўна пачаў нанова слухаць Detroit Hills. Я слухаў раней. Просто у меня быў нейкі перапынак, а цяпер вось часам, калі я выходжу на свой звычайны шпацыр, я магу ўключыць музыку, і час ад часу, калі ў мяне ёсць такі настрой не слухаць які-небудзь жорсткі дэз-метал, я ўключаю вось Detroit Hills. Ведаеш, што я табе скажу? У нас жа з'явілася цяпер вакалістка, мы аб гэтым размаўлялі, я табе аб гэтым казаў. І усе, хто нас чуў год таму, калі мы выступалі, і зараз, кажуць, што вялікая розніца, нам вельмі пасуе жаночы вакал пад нашу музыку, таму гэта будзе вельмі крута. І тыя запісы, якія ў нас ёсць зараз на Spotify, яны ж са старым вакалістам, і зараз мы робім некалькі, літаральна 2 песні мы перапісалі з жаночым вакалам, гэта песня Russell of the Morning Stars, якая з мінулага альбому, з 2019 года. І з апошняга альбому мы перапісалі Sapphire, бо ён ей вельмі пасуе. А шлягеры вашы не перапісывалі гэты Waterfall і Stars to Guide? Stars to Guide, не, шлягеры не перапісвалі. Перапісалі мінулы шлягер Russell of the Morning Stars, і вось гэты Sapphire, які проста вельмі пасуе. Ёй такая паўлірычная песня. Вось. І я табе, можа, потым скіну бутлег паслухаць. У нас ужо ёсць варыянт гэтага звядзення. Не апошні, напэўна, але, можа, будзем выкарыстоўваць яго для рэкламы канцэрту 20 траўня. Скіну табе паслухаць, вось, скажаш, як табе. Добра, абавязкова, чакаю, бо мне падабаецца Detroit Hills абсалютна не таму, што ты там басіст. Скажу шчыра. Таму што ты басіст, я слухаў вось раней. І ўсё адно мне падабалася. А зараз я слухаю вось менавіта, ну, то бок раней як я слухаю Detroit Hills. У мяне ідзе плейліст з тэлефона, і там раптам даходзіць чарга до Detroit Hills, і я не пераключаю. Вось так я слухаю Detroit Hills. Зараз я выходжу, і я ўключаю адразу Detroit Hills. Сам выбіраю націснуць. Таму розніца. Будзеш аднім з нашых топавых слухачоў на Spotify. Не на Spotify, а на YouTube Music. Вось на YouTube Music у вас там колькі? 5 лайкаў на песні. Вось адзін мой. Клас. 20% ўсіх лайкаў гэта адзін я. Клас. І я думаю, што яшчэ 10-20% праслухоўванняў, таму што я пашмат разоў песню слухаю. Мне ёсць такое, калі я лаўлю нейкі гіперфікс на песні нейкай, я магу яе слухаць шмат разоў. Я калі злавіў такое... Звычайна такая штука. Я калі торф слухаў, там потым быў рэкап у YouTube Music, я адну песню паслухаў там 130 разоў. 130? Так, Гаутаму. Вось. У мяне ў мінулым годзе такая гісторыя была з Evanescence, песня, якая выходзіла пад Devil May Cry. Ой, я не памятаю. My Immortal? Going and Under? Не, як яна называецца? Evanescence, яны зрабілі песню пад... Яны менавіта новую напісалі, яны не ўзялі старую. Так. Ну тады не памятаю. Afterlife называецца.
яна у серыяле ёсць, яна даволі файная. І калі ты бачыў кліп, і там прикольны момант, яны на праектары пусцілі карцінкі з другога сезону. Нават. Прикольно. Ось. Там, дзе ён з пісталетамі гэты Данте шмаляў. Добра, тады давай тады пераходзіць да нашага 10-го юбілейнага выпуску. А цябе скажу, што далей у нас, напэўна, будзе невялічкі перарыў ад падкастаў, таму што трэба нам усё ж піліць контент асноўны, так, гэта фільмы. Таму пакуль, прынамсі, Марцін... Бляха, перапынак. У нас і так быў перапынак, але просто, знаеш, яно вісіць каліста над табой над галавой. У сувязі з гэтым у мяне пытанне першае, хутчэй, не ад гледачоў, а ад мяне да цябе. Фактычна мы скончыў наш першы сезон. Канешне, спытаю цябе там, як ён і ўсё такое, але пытанне, калі што, я магу яго выразіць, калі папросіш. Ці не хацеў бы ты пісаць відэаверсію? Вось умоўна, як робіць першы гікаўскі. Я думаў аб гэтым, і мы ўжо паспрабавалі зрабіць гэта для першага гікаўскага. Мне нават Лёша сказаў, што ў мяне цікавы відарыс. Файна, то бок... Не толькі ён сказаў. Не толькі ён сказаў, а яшчэ парачку людзей глядзелі першы гікаўскі і сказалі пасля нашага падкасту на першым гікаўскім, там, дзе відэа, ну, хочацца ўжо відэа і на маім родным падкасце. Так, разумею. Слухай, гэта становіцца трошки больш складана з пункту гледжання падрыхтоўкі. Для цябе, напэўна, гэта будзе больш складана з пункту гледжання монтажу. Але, ведаеш, у мяне... Мы зламалі лёд з першым гікаўскім, ёсць ужо прэцэдэнт, і я зразумеў, што гэта не страшна і мажліва, таму можна, але, ведаеш, я буду сядзець гэтымі са сваімі бітухамі вось даверху, так, як зараз сижу. Буду сидзець, штосьці есці ў кадры, штосьці піць, вось праз гэта трошкі клапачуся, але... Можна. Слухай, мои сябры, дарэчы, робяць падкаст з відэа. Гэта называецца «Мужская серада». Як асяроддзе, іх, ведаеш, па-расейску гэта такі гульня словаў. Напэўна, просіцца такая хвілінка рэкламы, бо рабяты, гэта два псіхолагі, якія робяць контент для мужчын, абмяркоўваюць такія мужчынскія пытанні, і акрамя таго, што у іх вельмі цікавы і карысны контент, у іх прыгожая карцінка, таксама можаш паглядзець, як яны гэта робяць. І яны запусцілі свой праект, якім чынам? Мужская среда, мужское асяроддзе, гэта як лайт-версія псіхалагічнай групы, тэрапеўтычнай групы, то бок. Яна для мужчын. Туда можна прыходзіць, абмяркоўваць свае пытанні у такім асяроддзі, якое цябе разумее. І я таксама спрабаваў калісьці, пасля мужчынскай групы, дзе я быў. І гэта рэальна такая лагодны ўваход у мужчынскую тэрапію. Калі вы адчуваеце, хлопцы, што вам штосьці такое трэбна, што вам штосьці такое патрэбна, што вы хочаце выказацца ў асяроддзі іншых мужчын, вось шчыра раю. Я дайшоў ад тэмы. Зацаніў карцінку, я думаю, што плюс-мінус штосьці падобнае мы можам рабіць. Я не знаю, як яны гэта робяць, яны гэта мантуюць самі, ці яны гэта робяць праз рэстрым. Вось, таму што мне больш падабаецца фармат першага гікаўскага, як яны робяць гэта праз рэстрым. Я думаю, што, магчыма, нават некаторыя штукі там можна будзе аўтаматызаваць. Вось, і, ну, знаеш, каб яно само пераключалася там на спікера, а каб часам яно двух адразу чувакоў паказвала. Вось, ну, ці неяк гэта ў працэсе як бы курыраваць, я думаю, гэта не праблема. Я вось табе скажу, з таго, што я ведаў іх даволі сур'ёзны падыход, бо яны пішуць сцэнарый, у іх тэмы такія, якія патрабуюць нейкага такога рэсёрчу, каб падрыхтавацца. І вось яны здымаюць відэа, магчыма, нават асобна яны здымаюць, у іх там хтосьці гэта мантуе, але такі падыход, мне здаецца, ён файны для навучальнага нейкага контенту,
А У нас жа не можна такі. штосьці У нас прасцей. так, Да. у нас крышачку У інше. нас размова. Ну, карацей, паціху разводзім Валянціна на відэаверсію. Я, калі што, чыста тэхнічна гатовы. У мяне ёсць камера, якую я магу выкарыстоўваць як вебку, как патрымаць добрую карцінку. У Валька таксама ўсё для гэтага ёсць. Я думаю, што у першага гікаўскага даволі неблагая карцінка з намі атрымалася, якую мы можам так ці іначай выкарыстоўваць. Так. Таму чаму б, собственно, і не. Карацей, паважаныя слухачы, пакідайце рэакцыі, каментары, ці хочаце вы відэаверсію нашага падкасту, каб глядзець на нашы шчаслівыя твары, як мы глядзім адзін на аднаго з улюбленымі глазамі, вачыма. Таму пішыце. Ну і трэба сказаць, што ў відэаверсіі я буду менш, значыць, падразаць всялякі таму што іначай карцінка будзе рваная. Трэба будзе пільна сачыць за тым, як мы размаўляем. Я скажу, што я ўжо ў апошніх выпусках таксама менш падразаў. Але прычына ў гэтым ёсць. І яна не ў толькі тым, што я пачаў больш забіваць, але і ў тым, што мы пачалі менш мыкаць. Так, окей, тады у нас сёння 10-й выпуск наш юбілейны, кожны 5-й выпуск мы адказваем на пытанні. І ад гэты выпуск мы таксама пачнём. Будем адказваць дакладней на пытанні. Іх было не так шмат, тым не менш мы ўжо распіздзелись на 1,5 гадзіны ці на 2, колькі мы тут гэты падкаст пішам. Таму, да, і не адказалі толкам ні на одно пытанне. Але у нас атрымалася даволі цікавая частка для патронаў. Мы размаўлялі на розныя тэмы. Я нават распавёў трошкі пра бытнасць канцэртнага менеджеру, пра бытнасць гурта, як мы зараз арганізоўвалі нашыя канцэрты, з чым мы сустракаліся, з якімі праблемамі, нават трошкі плётак там ёсць. Таму, мне здаецца, частка для патронаў атрымалася цікавая. Мой родны Детройт Хілс атрымаўся такі. Мой родны гурт. Мой родны Детройт. Так. Окей. Як я прапаную? Спіс пытанняў у цябе перад вачыма ці не? Хочаш першае зачытаць? Так, давай. Што сапраўды крыўдна? Шмат хто проста не ведае пра вашыя дубляжы і агучкі. З маіх знаёмых ніхто не ведаў ні пра мой родны гук, ні пра кінакіпу, ні пра анібел, і ўвогуле, што беларускія агучкі існуюць. Таму пытанне. Ці ёсць нейкія планы, ідэі, як пашырыць вядомасць вашых праектаў, каб не замкнуцца толькі ў сваёй беларускамоўнай бурбалцы, дзе вас уже хутчэй за ўсё ведаюць? Як выкарыстоўваць Instagram, TikTok для гэтага, калі алгарытмы будуць прасоўваць беларускі контент у большасці для беларускамоўных гледашоў? А рускамоўныя беларусы зноў гэтага не ўбачаць. Цікавае пытанне. Гэтае пытанне больш для цябе, бо вы зараз з Марыяй, нашым маркетинг-спецыялістам, пачалі пэўныя крокі рабіць у гэтым напрамку. Слухай, я думаю, каму трэба, той прыйдзе. Менавіта ў мяне няма, ведаеш, такой мэты, каб усім прасунуць, каб усе даведаліся. Мы ўжо калісьці гэта казалі, што мы робім гэта для сябе, бо нам гэта цікава, бо нам гэта хочацца. І калі менавіта я зацыклюся на тое, каб я хачу, каб больш людзей аб гэтым даведаліся, калі гэтага раптам не здарыцца, гэта будзе біць па мне. Менавіта мне асабіста мне прасцей, калі я аб гэтым не думаю, а раблю гэта для таго, каб рабіць. Бо гэта мне падабаецца, бо мне падабаецца, калі ў нас атрымліваецца файны вынік, бо калі мне прыемна глядзець тое, што мы разам зрабілі, то бок асабіста я не стаўлю для сябе такую мэту, каб вось распаўсюдзіць гэта. Будзе файна, калі аб гэтым больш даведаецца людзей, бо тады будзе больш магчымасцяў, што будзе больш агучак. Бо мы зараз, там адно з пытанняў будзе, ва што мы ўпіраемся, бо мы ўпіраемся ў бюджэты. Так, бо гэта правда. Нам патрэбныя грошы, і калі больш людзей будзе пра гэта ведаць, больш людзей зможа штосьці данаціць ці рабіць заказы, то будзе больш агучак. Вось гэта, мне здаецца, адзін з вялікіх патэнцыйных плюсаў таго, што аб нас могуць даведацца. Окей, я тады устаўлю свае 5 копеек. Што сапраўды крыўдна? Так, які ў нас планы, увогуле, ідэі, як пашырыць вядомасць вашых праектаў? Ну, я лічу, што
з валадаром пярсёнкаў у нас удалося пашырыць гэта настолькі, наколькі гэта магчыма ў прынцыпе. То бок Ведаеш, просто не было вось такога прамой сувязі, што валадар пярсёнкаў мой родны гук. так не было, на гэта былі аб'ектыўныя прычыны. Мы робім усё, што ад нас просто магчыма, і у нас просто сапраўды ёсць абмежаванні, якія нам перашкаджаюць, якія ў нас ідэі і планы, як пашыраць вядомасць нашых праектаў. Ну, гэта, вядома, TikTok і Instagram, і шчыра кажучы, Instagram у гэтым плане крышачку лепей, таму што ён пакуль што яшчэ не так моцна баніць за неарыгінальны контент. Таму што TikTok просто валіць нахрен всё. Там, калі гэта ўрывак з фільма зараз выкладаеш, я ўжо не знаю, з якімі танцамі, з бубнам трэба выкладаць гэта ўсё, каб яно заляцела. Ну, я ўжо плюс-мінус разумею, але все адно гэта як бы праблемес. То бок бэкстэйдж агучкі трэба пісаць. Нам трэба рэальна пісаць бэкстэйдж агучкі, тады чыста тэхнічна гэта атрымліваецца унікальны контент, які мы можам далей прасоўваць. Але не ўсе могуць пісаць, гэты бэкстэйдж агучкі па-першае раз. Па-другое, гэта значна складаней у выбудове. Так, з усіх гледжа. Это больш складаны прадакшн, гэта больш складаны увогуле арганізацыйнае пытанне. Вось. Як не замкнуцца ў сваёй беларускамоўнай бурбалцы, пытанне таксама непростае, таму што я думаў сур'ёзна над тым, ці мае сэнс прасоўваць беларускамоўны контент, напрыклад, на рускай мове. Таму што руская мова, ну, напрыклад, эксплейнеры там рабіць, так, тиктокі на рускай мове, альбо яшчэ там і штосьці ісці на рускай мове рабіць, каб вас заважылі на рускай мове і праз рускую мову дайшлі да беларускага ўсяго. І гэта пытанне хутчэй экзістанцыйнае і пытанне поглядаў тваіх, так, уласных, таму што з пункту гледжання прасоўвання 100% трэба рабіць. Мэта, вось слухай, як мэта беларуская па-расейску. Патлумачыў, якраз у расійскамоўных не беларусаў, но ў сэнсе ў расіян можна трапіць, а ў іх звычайна стаўленне да беларускай мовы тыпу пайшлі нафіг тады усе хто у кепскае стаўленне да беларускай мовы. Праўда ў тым, што большасць беларусаў вельмі прыязна ставіцца да беларускай мовы. Але яно ставіцца да беларускай мовы не як да мовы, не як да сродка камунікацыі, а як вось да такога значка прыгожага, які можна там часам да сябе прычапіць да адзення і зняць. Вось як да нейкай такой каштоўнасці, якой можна не карыстацца, вось якой можна паставіць на прыгожае месца на палічцы, каб яно там было, і на яго глядзець. Так, то бок я люблю беларускую мову, я паважаю беларускую мову, але тыпу ёй не карыстаюся. Але я з задавальненнем пры гэтым пагляджу фільм, я з задавальненнем, можа быць, падтрымаю нейкі праект, які гэта робіць, таму што я разумею, што гэта важна. Але ну так склаліся абставіны гістарычна, тра-ля-ля, я вось на беларускую мову не магу перайсці, я не магу і карыстацца. Але вось вас, ребята, я люблю, і мне падабаецца тое, што мы робім. І такое стаўленне, на маю думку, яно, ну, шчыра кажучы, пераважнае. Добрае тут у тым, што гэта ўсё ж прыязнае стаўленне да беларускай мовы. Кепскае, вядома, у тым, што гэта не тое стаўленне да мовы, якое мусіць быць. То бок, калі ты любіш беларускую мову, так размаўляй па-беларуску, так? І тут пачынаюцца вось гэтыя мемы тыпу 1001 прычына, чаму я не размаўляю па-беларуску. І тут, канешне, у нас жа няма ўсё ж задачы беларусізаваць людзей, каб яны перайшлі з рускай мовы на беларускую. Такой суперзадачы ў праекта няма. Калі мы мой родны гук і ўвогуле насамрэч агучкі ўсіх фільмаў бяром на беларускую мову, я гэта бачу больш як стварэнне контента для тых, хто ўжо размаўляе па-беларуску. Атрымліваецца, што беларускамоўныя трапляюць у нейкае гета, у нейкую залежнасць такую, да, што новыя фільмы толькі па-руску, там ці па-англійску, для іх няма нічога. То бок у нас шмат контента адукацыйнага. Як па-беларуску сказаць то, як па-беларуску сказаць клітар, як па-беларуску правільна мацюкацца, там каб цябе качкі дралі і капэрус, там нейкія словы, да? Як там правілы літаратурнага маўлення можна знайсці яшчэ там 1000 сінонімаў да слова сум. Але просто звычайны нармальны чалавечы контент, які мы спажываем, калі кушаем, яго насамрэч мала.
І як бы вось контент на беларускай мове ён увогуле пераўтвараецца ў контент там пра мову там як перайсці на беларускую мову. Вось, а мы беларускамоўныя такія, а вось нас беларускамоўных там прыгнятаюць так, а нас так. Окей, добра, все, я перайшоў на беларускую мову, я зразумеў, я ўсе гэтыя ваши відосы паглядзеў, што мне далей рабіць, глядзець далей, так мне ўжо не цікава глядзець пра тое, як сказаць хуй па-беларуску, да? Мне не цікава, як, я не знаю, як пераадолець бар'ер размаўляць па-беларуску, тому што я ўжо размаўляю, што мне далей рабіць, я просто хочу фільм паглядзець, кіно, адчапіцеся ад мяне. Вось, альбо нейкі навук поп там нейкі паглядзець. Альбо гістарычны ролик, але пра рымскую імперыю, а не пра вялікае княства літоўскае ці паўстанне Кастуся Каліноўскага. Таму што я гэта ўжо ўсё глядзеў, уже нічога новага ў мяне няма, я хочу штосьці звычайнае, просто попкорнавае. І вось менавіта для беларускамоўных, менавіта ўжо для гэтай кагорты, мне здаецца, больш такія праекты з беларускай мовай існуюць. Слухай, мне здаецца, што для абодвух кагорт такі контент падойдзе, бо мне вельмі спадабалася, як ты апісаў першы тып вось такіх не беларускамоўных беларусаў, якія вось ставяцца да беларускай мовы як да нейкага вот гэта прыемнага значка, і гэта мне таксама здаецца добра, што ў іх ёсць такое стаўленне, што ў іх ёсць павага, што ў іх ёсць, што яны шануюць беларускую мову. І такі контент таксама трапляе ў іх. Калі мы штосьці робім для забавы неадукацыйнае, штосьці, што вось ты пад ежу можаш паглядзець, проста яно трапляе ва ўсіх тых, хто неяк прыязна ставіцца да беларускай мовы. Ну так, я просто подводжу до пытання, ці варта на рускай мове вось выкарыстоўваць штосьці расказваць, каб прасоўваць беларускамоўнае. На маю думку, з пункту гледжання эфектыўнасці распаўсюду інфармацыі, гэта варта рабіць. Таму што руская мова, родная, неродная, ну гэта тыпу вось мова, на якой людзі лепш успрымаюць інфармацыю часам. Да? Беларусы, ну на жаль, вось гэта як бы факт. Я не лічу, што мы тут камусьці фактычна здраджваем, просто мне не вельмі гэта цікава гэтым займацца. Вось што мы выбіраемся. Напрыклад, я не хочу, рабіць рускамоўны контент і па-руску расказваць пра мой родны гук. Но мне не хочацца. Ну не знаю, вось я, ну так. Мне неяк непрыемна вось гэта рабіць, таму што я не супраць, калі такое робіць, напрыклад, Бібікаў, так? Я яму вельмі ўдзячны нават за тое, што ён гэта бярэ на сябе, калі ён там рускамоўны агляд запісаў на Німону, па-мойму, штосьці такое. Ну, класна, дзякуй вялікі, супер. Ну, мне... Я умею размаўляць па-руску, да? Але, Ведаць, што я думаю? Па-першае, у Бібікава ўжо асноўная частка яго аўдыторыі расійскамоўная, то бок ён не так даўно пачаў рабіць беларускамоўны контент, і акрамя гэтага ён жа у асноўным, яго асноўная праца гэта расійскамоўны дубляж. Таму да Бібікава няма пытанняў, калі ён вось... Мне ні да кога няма пытанняў. Так. Але калі нам рабіць, я ўсё ж таки думаю, што гэта не варта працоўваць беларускі контент па-расійску, бо гэта будзе часткова, можа, больш за палову трапляць у расіян, гэта першае. А па-другое, беларус, зразумее па-беларуску. Асабліва той, які наша ЦА. І з пэўным стаўленнем, з пэўнай павагай адносіцца да беларускай мовы. Я згодны з табой, што беларус зразумее. Тут пытанне хутчэй яшчэ у сённяшніх алгарытмах і ўсё такое. То бок... Алгарытмы? Алгарытмы плюс то, як чалавек чапляецца. Не заўсёды ён можа зачапіцца за беларускую мову. Часам ён так, всё, гэта штосьці палітата, там яшчэ нейкае я прапушчу. Вось. Таму... Трэба падумаць, што з гэтым рабіць. Увогуле, у ідэале, канешне, можна было б пайсці ў некае медыа, так, даць нейкаму медыа-інтэрв'ю, але тут праблемы, што як бы не даць экстрэмісцкаму медыа, так? А не экстрэмісцкія медыа... А не экстрэмісцкія медыа таксама пабаиваюцца нас. То бок мы баімся экстрэмістаў, а не экстрэмісты баяцца нас. Ты знаеш, гэта як у тым меме. Я недастаткова чорны, я недастаткова белы, ды хто я? Вось. Бля, клас. Таму... Напэўна, мне здаецца, мы з большасці адказалі на гэта пытанне.
Дзякуй за пытанне. Слухай, я зараз падумаў, што наступным разам можна таксама пакідаць, хто пытае. Вось у шоу-ноутах, якія ў нас ёсць, хаця б нік назваць, мне здаецца, будзе чалавеку прыемна. Так, я згодны. Ну, у нас просто частка пытанняў ананімная. Окей. І мы не заўсёды як бы разумеем, ці варта, ці не варта. Добра. Таксама пішыце, калі ласка, ці хочаце, каб мы гаварылі, хто пытае, калі вы пакідаеце пытанне свае. Окей, другое пытанне, давай я зачытаю. І гэта будзе выключна да цябе пытанне. Якія крыніцы і слоўнікі можаце параіць для пошука навуковых тэрмінаў і назваў? Да чаго ёсць больш даверу? Калі мы кажам пра навуковыя тэрміны і назвы, просто не заўсёды ёсць слоўнікі менавіта навуковых тэрмінаў і назваў. Ёсць БНТ, по-моему, ці як ён там называецца, слоўнік, але ён даволі стары, яму там можа 100 гадоў там ці колькі. Калі слова няма ў сучасным слоўніку, а пра сучасныя акадэмічныя слоўнікі я маю на ўвазе, шчыра кажучы, іншых это няма не акадэмічных слоўнікаў, іх амаль, вельмі мала, і яны такія, да якіх даверу мала. Вось. Карацей, калі слова няма ў граматычнай базе на беларускім корпусе, тады я праю пашукаць у сучасных падручніках. То бок, у нас же уся сістэма адукацыі, яна пераведзеная на беларускую мову, школьная. І у нас на кожны падручнік па фізіцы, падручнік па матэматыцы, па біялогіі, па хіміі ёсць беларускамоўны падручнік. На кожны школьны прадмет у нас ёсць беларускамоўны падручнік, акрамя, напэўна, там рускай літаратуры, да? Вось, і рускага языка. Таму я праю шукаць там. Калі складана, можна яшчэ шукаць Вікіпедыю, беларускую Вікіпедыю. У прынцыпе, для тэрмінаў я там шукаю. Я там часам шукаю імёны, часам шукаю навуковыя тэрміны. Я не скажу, што гэта Вікіпедыя крыніца са 100% даверам, таму што там таксама ёсць людзі, але ўсё ж там ёсць рэдактура, там ёсць людзі, якія гэтым плюс-мінус займаюцца, там даволі неблагія, як яны называюцца, карэктары, рэдактары, вось, беларускамоўныя якія. Менавіта, калі мы кажам пра беларускую Вікіпедыю, не тарашкевіцкую, вось, у плане беларускай мовы. Я, прынамсі, мой родны гук, мы ўсе абапіраемся на сучасны акадэмічны правапіс, таму вось да сучасных акадэмічных крыніц мы і звяртаемся. В прынцыпе, гэта не штосьці супер-пупер такое складанае. Трэба знайсці, як слова пішацца, вось, альбо гэта падручнік школьны, альбо калі гэта штосьці больш-менш сучаснае, на Вікіпедыю. Нікалі нідзе ні там няма, прыходзіцца выдумляць, што тут зробіш. Рускамоўныя людзі таксама не кожны тэрмін там шукаюць. Всё ж з англійскай мовы, трэба сказаць, ідзе, і рускія таксама інтэрпрэтуюць тое ці іншае паняцце па-рознаму, і гэта нармальна. І ў нас можа быць так. Калі гэта новае значэнне, у яго не мусіць быць беларускага адпаведніка, таму тут вы сапраўды можаце паўплываць на мову ўтварэння. Адзінае, што я асабіста больш прыхільнік нейкай транслітарацыі, чым перакладу ўсяго, што можна перакласці. Вось, вядома, што Black Hole не трэба называць Black Hole, можна сказаць чорная дзірка, але я не знаю, там не трэба там індукцыю называць неяк па-іншаму, вось такім жорсткім моўным пурызмам займацца. Моўны пурызм — гэта тое, што павышае парог увахода ў беларускую мову. Я лічу, што для беларускай мовы гэта на сённяшні дзень больш шкодна, чым карысна. Хадзем далей? Давай. Як вы размяркоўваеце прыярытэт на агучку паміж новымі і старымі фільмамі? Ці ёсць сэнс марнаваць час на агучку старых фільмаў, альбо было б лепей рабіць менш старога і фокусавацца больш на навінках? Па сабе магу сказаць, вельмі шкада, калі ўжо можна паглядзець у сеціве адносна новыя фільмы якасці, але няма беларускай агучкі. І настае момант цяжкага выбару, па-расейску глядзець ці чакаць. І ўвогуле, чаго не хапае, каб паскорыць агучку навінак? Чаго не хапае, Валентин, каб паскорыць агучку навінак? Слухай, Ягор,
з майго пункту гледжання не хапае грошай. Не хапае грошай, бо мы амаль увесь час аб гэтым гаворым, як ідзе працэс і што каб было файна, хочацца шукаць нейкіх файных актораў. А файныя акторы яны ўсё ж такі просяць грошы. І грошай каштуе шмат чаго, і пераклад, і звядзенне, то бок гэта фінансава ёмкі працэс, я б сказаў. А чаму нельга рабіць бясплатна? Чаму ты не можаш рабіць бясплатна? Чаму нельга рабіць бясплатна? Слухай, ну мы ж робім бясплатна. Мы робім бясплатна, але трэба разумець, што гэта высілкі, гэта час, і калі гэта неяк не падкрапляецца фінансава ці іншымі нейкімі бенефітамі, то падае матывацыя, прынамсі ў мяне. Мне папросту не хапае сілаў і часу рабіць бясплатна. Гэта я пра сябе кажу. Ты чаму думаеш, што нельга рабіць бясплатна? Гэта практычна магчыма, калі ў вас выбудаваныя працэсы, напрыклад, як на Анібеле, так? Там все робіцца бясплатна. Ну, Анібел вось робіць бясплатна, чаму мой родны гук не можа рабіць бясплатна? Мой родны гук чыста ў тэорыі таксама можа рабіць бясплатна, але ёсць нюансы. У чым розніца паміж маім родным гукам часткова і Анібелам у гэтым плане? Анібел, там шмат людзей, якія робяць тое, што хочуць. Калі мы хочам зрабіць агучку, напрыклад, навінкі, і гэта я хачу зрабіць агучкі. Окей, я магу рабіць усю працу бясплатна, бо гэта я хачу. Але гэта трэба знайсці перакладчыка, які таксама захоча. Гэта трэба знайсці гукача, які таксама захоча бясплатна гэта ўсё рабіць. І гэта трэба дамовіцца з акцёрамі, якія таксама захочуць бясплатна гэта ўсё рабіць. І, в прынцыпе, ёсць такі пэўны набор людзей, гатовых тую ці іншую працу рабіць бясплатна. Але тады ў нас пастае пытанне адказнасці, таму што гэта пытанне дэдлайну, усе дэдлайны адразу будуць праваленыя на 99%. Якасць, хутчэй за ўсё, будзе: я раблю гэта бясплатна, сябе ў кайф, таму ты як кіраўнік праекта не зможаш прад'яўляць за якасць, таму што скажы дзякуй, што бясплатна. І ты не зможаш паклікаць увесь пул людзей акцёраў, якія табе закрыюць штукі. І гэта таксама важна, таму што як мы ўжо размаўлялі раней у самым нашым першым выпуску, агульная якасць агучкі збольшага ацэньваецца не па сярэдняй якасці кожнага акцёру, а хутчэй па найгоршых. Да? Гэта марафон, дзе ў агульны залік ідуць той, хто прыбег апошнім. Ну, не заўсёды, но агулам так. І калі ў нас будзе міскаст на нейкіх старых персанажаў, але яшчэ на пэўных людзей, тады якасць фільма значна прасядае. І каб клікаць пэўных акцёраў, ну, трэба грошы, таму што яны за бясплатна вось не гатовыя. І іх таксама можна зразумець, у мяне да іх 0 пытанняў. Чалавек аддаў прафесіі там 20 гадоў, напрыклад. І ён прафесіянал, круты прафесіянал. Ён все ўмее. Гэта яго праца. І гэта яго праца, і ты прыходзіш, а папрацуй бясплатна. Ну вось вы працуеце на працы, так, за грошы. І да вас прыходзіць: а зрабі мне бясплатна. І ты думаеш, ну як? Што, дзеля беларускай мовы, знаеце, ну... Карацей, адказны падход патрабуе грошай. Вось. І тут, к слову, мы зараз робім збор на марце. Я скажу так, я якраз таки вось пакуль што раблю ўсё бясплатна, таму што мы не ўпісваемся ў бюджэт, і я сабе, як арганізатар, як той, хто агучвае 1200 рэплік, это вельмі шмат для дубляжа. Я запісаў 700, я просто пакутую там. Вось. Да халеры. І... ну, блин... Тым не менш, все адно ёсць людзі, якіх я хачу паклікаць. Гэта крутыя акцёры, крутыя прафесіяналы. І так, і, блин, ім трэба заплаціць, каб яны з намі супрацоўнічалі. Трэба заплаціць за звядзенне. Мы і так плацім мала за звядзенне. То бок, мой родны гук, калі мы кажам пра грошы, я фактычна у 3-5 разоў менш збіваю цэннік, чым яно рэальна каштуе ўсё. Таму менавіта таму, што мы робім альбо пераклад робіцца па кошту, як для сваіх, звядзенне гуку робіцца па кошту, як для сваіх, агучкі агучваюць за кошт, як для сваіх. Вось. І там все як для сваіх. Вось. І таму 5 разоў менш. Ну, можа, слухайце, беларусы, ну, можа, мы для сваіх якраз такі і дадзім грошы наадварот, а не, тыпу, будзем прасіць бясплатна. Слухай, я аб гэтым таксама зараз думаю. Гэта такі падыход, калі для сваіх
каб было ўжо рэальна трэба заплаціць. І калі вось ты прыходзіш да сябра і кажаш: слухай, ну зрабі мне па-сяброўскі, гэта мавітон лічыцца Так, зараз. так, Бо на сённяшні дзень. калі гэта твой сябра і ты хочаш яго рэальна падтрымаць, то будзе добры, плаці фул прайс, памагі сябру рабіць лепей, памагі яму стаць на ногі і гэтак далей. Вось я зараз цябе слухаў і таксама разважаў. Частка пытання была пра рабіць навінкі, бо калі настае момант цяжкага выбару глядзець па-расейску зараз ці чакаць беларускую агучку адносна новых фільмаў, я вось разважаю, а як гэта зрабіць, бо складана рабіць навінкі. Навінкі выходзяць, патрэбна хуткасць. У расійскага дубляжа перавага ў тым, што у іх загадзя ёсць, па-першае, доступ да фільму, ёсць пераклад, ёсць грошы і гэтак далей. Таму, калі выходзіць ангельская версія, выходзіць і расійская, бо у іх ёсць перавага, у іх ёсць доступ. Гэта першы момант. Іншы момант, у іх ёсць студыя, у іх ёсць фінансаванне, у іх ёсць людзі, якія гатовыя працаваць, каб гэта выйшла хутка. Нам таксама патрэбен час. Часта, калі мы агучваем навінкі, мы робім гэта за кадрам. То бок у нас нету файнай версіі фільма, у нас ёсць закадр, зняты з кінатэатру, дзесьці ў Мексіцы, ці дзе там яны здымаюць, ёсць пераклад, і пераклад таксама цяжка рабіць на закадр, бо няшмат чутна і няма субтытраў. Гэта таксама дадае цяжкасцей у гэты працэс. І акрамя ўсяго гэтага, ўсё ж такі патрэбен час і высілкі. Вось зараз мы абвесцілі, што мы агучваем Марці. Марці было навінкай, калі мы абвесцілі аб тым, што мы робім агучку. Але праз тое, што фінансаванне, што данаты ідуць не так хутка, як нам хацелось бы, праз гэта і затрымліваецца агучка. То бок праз фінансаванне і праз складанасць працэсу зараз цяжка рабіць навінкі хутка. Навінкі выходзяць штомесяц. Штомесяц выходзяць навінкі. І у ідэальным міры, калі б у нас было фінансаванне, калі б у нас была студыя і пул актораў, мы б маглі паставіць гэта на поток. Напрыклад, каб вось быў пул мецэнатаў, якія штомесяц скідваюцца на мой родны гук, каб у нас было N $1000, невялікая колькасць, то мы маглі б рабіць дубляжы штомесяц, мне здаецца. Ну, я скажу, колькі грошай трэба, каб рабіць дубляжы штомесяц. Давай падлічым. Каб 2 дубляжы ў месяц. 2 дубляжы ў месяц, ну, десятка. Десятка. Гэта было б супер. Каб была десятка, што $1000 штомесяц, мы прабілі па 2 дубляжы на месяц. Угу. Мы прабілі па 2 дубляжы на месяц. Можа, нават і менш, таму што ў нас была б... Мы б ужо арендавалі студыю непасрэдна памесячна, памесяцова. Гэта танней тады выходзіла. Вось. Ну так, студыя значна менш грошай тады б зжырала. Вось. І... Ну і па часу было прасцей, таму што мы б там за тыдзень бы фільм запісывалі спакойна. Вось. І потым... А вось чаму так дорага? Бо я думаў, ведаеш, зараз мы назбіралі сколькі? $700-800 на Марці, і мы будзем рабіць дубляж. Можа зрабіцца адчуванне, што нам хапае гэтых грошаў на дубляж? Там 3000 рэплік. Ну вось. Там 3000 рэплік, гэта дафіга, па-першае. Па-другое, там вельмі шмат старых акцёраў і старых галасоў. І праз гэта нам трэба шмат прафесійных акцёраў запрашаць, таму што такіх ребят, якія добра гучалі, дастаткова добра гучалі для майго роднага гука і маглі пагучваць старых персанажаў, амаль няма. То бок стары голас гэта заўсёды нейкі акцёр, які ўжо з досведам проста праз фактар узроста. То бок людзі рэдка пачынаюць цікавіцца агучваннем там у 50 гадоў. І нам трэба такіх акцёраў шукаць. І мы іх знайшлі для Марці. І яны ўжо пагадзіліся, там крутыя ребяты, вы іх, напэўна, дзесьці альбо бачылі, альбо чулі. Вось, таму... Ну, мы же дамаўляемся, вось пытанне студыі. Студыя дорага, па гадзіне арендаваць студыю дорага. Танней агулам, канешне, было б на месяц. Але...
На месяц даражэй, чым на дзень, да. Ну, нерухомасць у Варшаве набыць хочаш, но это зусім трэба шмат грошай. Ну, у сэнсе самім арендаваць і зрабіць сваю студыю. Ну так, вось калі б мы самі арендавалі памяшканне, тады б было б прасцей. Вось, ці ёсць сэнс таксама дагэтуль адказваем на гэтае пытанне. Прыярытэт, як мы размяркоўваем прыярытэт паміж новымі і старымі фільмамі, і ці ёсць сэнс марнаваць час на агучку старых фільмаў, альбо было б лепей рабіць менш старога і сфокусавацца больш на навінках. Мне здаецца, што, вядома, ёсць сэнс рабіць старыя фільмы. Старыя фільмы бываюць вельмі крутымі. Напрыклад, «Валадар пярсцёнкаў» — гэта стары фільм, яму больш за 20 гадоў. Але яго з задавальненнем глядзяць, яго вельмі шануюць, і мы змаглі нашумець праз гэта. Праз тое, што мы агучылі легендарны фільм. Я думаю, што ўвогуле «Валадар пярсцёнкаў» гэта прыклад таго, што дэманстратыўны прыклад таго, што варта. Ці варта агучваць старыя фільмы? Варта. Вось вам «Валадар пярсцёнкаў», вось прыклад, чаму варта. Таму што ён нашумеў настолькі, што вау! Вось, варта. Пытанне, канешне, не кожны стары фільм, так? Не трэба там агучваць, я не знаю, «Зелёны слонік», там ці яшчэ што-небудзь. У старых фільмаў ёсць перавага. Гэта праверана добрае кіно. Калі мы выбіраем навінку, гэта заўсёды рызыка. Мы не знаем, яно зойдзе, яно не зойдзе, яно спадабаецца, яго будуць глядзець, яго не будуць глядзець. Таму што па-добраму глядач, калі абірае глядзець фільм ці не глядзець, ён абірае гэта з пункту гледжання фільма, а не з пункту гледжання агучкі. І стары фільм гэта правераны маркер. Так, ёсць кіно, якое пераглядаюць. «Пабег з Шаўшэнка» пераглядаюць, «Зялёную мілю» пераглядаюць, «Валадар пярсцёнкаў» пераглядаюць, «Гары Поттер» пераглядаюць. Ты ведаеш, які самы папулярны фільм, напрыклад, па праглядах на Кінакіпе? Ну, быў, прынамсі, я зараз не знаю. Ну, я не глядзеў, але забыл. Карацей, «Гары Поттер» першы. О! Можаш паглядзець, якая там агучка ў першага «Гары Поттера». Спойлер, гэта двухгалоска аматарская. Але гэта самы прагледжаны фільм на беларускай мове, на Кінакіпе. Так, то бок людзі не праз агучку выбіраюць, а праз фільм. «Гары Поттер» — самы праглядаемы фільм. Ну, пакуль што. Мы зрабілі «Валадара пярсцёнкаў», можа, калісьці там пераб'е. Вось. Так што, так. Як мы размяркоўваем прыярытэт паміж новымі і старымі фільмамі? Да наабум як. Як захочацца. Вось, здаецца, з марці мы па вайбу трошки прыгадалі. Мы думалі, што больш хайпу будзе, і мы праз гэта збярэм хутчэй грошай і больш грошай. Але вось міма трошки. Ну нічога, для мяне гэта будзе за то, як для акцёра супердосвед, таму што гэта будзе мой альбо вялікі трумф, альбо вялікі праёб. Твой белы кіт будзе. Ну што, напэўна, адказалі на гэтае пытанне. Так, я думаю, што больш чым дастаткова так. Добра, давай я пачытаю. Як заўсёды, дзякуй за цудоўны падкаст. Дзякуй вам за тое, што слухаеце, за тое, што сачыце. Гэта вельмі каштоўна і вельмі прыемна. Працягваю. Было вось што цікава. Калі вас слухаю, заўсёды ў захапленні, як вы паспяваеце столькі справаў. Агучка, тэатр, падкаст, спорт, асабістае жыццё, жонкі, дзеці, дзяўчыны, падкрэсліце неабходнае. А яшчэ працаваць трэба. А яшчэ было б няблага і кіно паглядзець, у відэагульні пагуляць, ці кнігу пачытаць, ці проста на вуліцу выйсці. Як вы плануеце свой час? Как вы ўсё паспяваеце? Ці, мабыць, нейкімі звычкамі карыстаецеся, ці тэхнікамі, каб павялічыць сваю эфектыўнасць? Самае класнае пытанне, на мой погляд. Я яго дагэтуль бачыў, і я ўжо некаторы час паспеў аб ім паразважаць. Як вы ўсё паспяваеце? А ніяк. Ты знаеш, я калі вось гэта гляджу, я таксама роўна тое самае думаю адказаць. Ніяк. Ніяк не паспяваю, просто ніяк. Ніяк не паспяваю. Так, слухай, я нават жарт прыдумаў. Справа ў тым, што калісьці я займаўся ў цырке, і я умею жангліраваць. І вось зараз у мяне ёсць такое адчуванне, што я ўсімі гэтымі справамі неяк жанглірую, бо адначасова
прынамсі у мяне не атрымліваецца ўсё рабіць якасна, усяму аддаваць час. Напрыклад, вось апошні месяц, можа трошки менш за месяц, я у справах гурта. Я займаюся музыкай, я займаюся менеджментам гурта, клапачуся пра канцэрты і ўсё гэта. І праз гэта у мяне на другі і трэці план сышлі тэатр і агучка. Вось у мяне зараз 3 асноўныя такія дзейнасці па-за працай. Гэта музыка, тэатр і агучка. Вось мы у канцы сакавіку адыгралі ў тэатры невялічкі спектакль. На гэты момант адыгралі, я ўзяў паўзу ў тэатры, пераключыўся на гурт, а агучкі, я мем на гэтую тэму зраблю, ведаеш, там калі дзіцёнак тоне і жанчына не бачыць, і вось з другім дзіцёнкам у басейне гэта клапоціцца, вось гэта я буду, тыпу агучкі, тэатр, і вось на дне гэтай агучкі будуць. Я не паспяваю, шчыра кажучы, і прыходзіцца чымсьці ахвяраваць, прынамсі тэрмінова. Калі у вас ёсць некаторыя парады, як з гэтым змагацца, што з гэтым рабіць, можаце прапаноўваць. Можа, мы штосьці падкрэслім для сябе, ды зможам выкарыстоўваць і паспяваць больш. Але справа ў тым, што сапраўды ўсё гэта рабіць адначасова проста немагчыма. Трэба чымсьці ахвяраваць, трэба пераключаць прыярытэт, калі ёсць такая магчымасць. Але гэта я кажу асабіста пра сябе. Што ты скажаш? Няма чаго дадаць. Роўна тая самая сітуацыя. Тэатр я пакуль што заняты ім раз на тыдзень. Вось, мне няма там часу нават пачытаць, перачытаць там дзесьці п'есу, вось гэта ўсё. Падкаст, вось, ну, мы самі бачыце, як часта мы робім гэтыя самыя перапынкі. Спорт, ну, я не займаюся спортам, тому што спорт для мяне гэта спорт, там, дзе трэба мэты дасягаць нейкія. Я займаюся фізкультурай, хожу ў зал. Ну, для мяне гэта штодзённая руціна. Дзякуй Богу, мяне зараз падвозіць сусед на трэніроўкі, гэта мне эканоміць шмат часу. Ну, і гэта такая штодзённая руціна фізічнай нагрузкі, якую трэба проста ўпісаць, вось як кушаць, як чысціць зубы, вось гэта ўсё. Іначай проста яно працаваць не будзе. То бок, на спорт заўсёды мусіць быць час. Агучка, ну, не ўсё, вось так, я таксама штосьці затрымліваю, дзесьці ў мяне даўгі вісяць, не ўсё магу правяраць. Часам прыходзіцца сябе прымушаць проста праз сілу гэта ўсё рабіць, асабліва пасля працы гэта цяжка гэтым займацца. Вось я мінулы тыдзень сябе прывучаў, як гэта ўсё рабіць. Ну, у мяне ёсць такая штука, я раблю рытуалы пэўныя. Калі працуеш з дома, ну, напрыклад, я стараюся не рабіць шмат спраў адначасова. Гэта цяжка, таму што асабліва калі табе там напісваюць і трэба адказваць, яны цябе выбіваюць. Але што я стараюся не рабіць все справы адначасова. Калі я трэніруюся, я на трэніроўцы адкладаю телефон, я ўключаю навушнікі, толькі слухаю музыку і трэніруюся. Нават падкасты не слухаю на трэніроўцы, таму што я не магу тады слухаць падкасты і качацца. Я не слухаю тады падкаст. Потому что моя мозговая актыўнасць на трэніроўцы гэта далечыць до 10 там у лепшым выпадку все і не збіцца і не памерці. Потым аднаўляешся просто перад наступным падыходам. Правда. Потым ты прыходзіш, ну вось гэта ёсць мой рытуал, выйсці з дома, прыйсці, вярнуцца на працу. То бок я прыходжу дадому, але я прыходжу на працу. І цяжка, конечно, мне штурхнуцца на рылсы, на гэта і ўсё, ну, адштурхоўваюся там, да, конечно, як усе мы. Ну, я заўважаю, калі ты адштурхоўваешся. Я таксама заўважаю, такі, ага, Валік філоніць на працы, ўсё, прылятае мне. Вось. Ну, я сабе просто па працы, напрыклад, я сабе выпісваю план таго, што я мушу за дзень сёння зрабіць. Часам дэкампазірую задачу, часам менш дэкампазірую, просто зрабіў, закрэсліў. І вось у гэтым закрэсліванні і выстаўленні чекпоінтаў, чекбоксаў гэтых всех, у гэтым ёсць пэўны дафамін такі, типу, о, я справіўся з задачай. Таму, калі ёсць там 5 хвілін просто распісаць важную задачу на дзень,
там пакуль вы прыбіральні там сядзіце ці яшчэ дзесьці. Вось ну гэта плюс, вы прынамсі не разгубляецеся, вы памятаеце, што вам трэба зрабіць. Вось просто я стараюся выпісваць задачы менавіта ў фармаце, каб чекбокс паставіць. Вось я згодны, ты мне нагадаў тое, што калі ў мяне атрымліваецца, я рэальна саджуся ўвечары падумаць, што заўтра рабіць. І калі ў мяне ёсць спіс, рэальна атрымліваецца не распыляцца. Конечно, я люблю напісаць у гэты спіс, 20 спраў і нічога не паспець і потым гэта перакладаць, але сам факт таго, што ўзяць трошкі часу ўвечары падумаць пра наступны дзень, мне, прынамсі, моцна дапамагае. Так. І такая парада, калі вы гэтага ніколі не рабілі, упісваць туды максімальна тыпу простыя рэчы. Просто тое, што вы 100% зробіце. Там Папіць вады. Папіць вады, напрыклад, там, не знаю, пачысціць зубы, там, паснедаць. Вось. І потым, калі вы пішаце нейкую задачу, вам там трэба, ну, калі мы на агучку там перакладаем, я пішу агучка там такого гэта фільма. Пачаць. Просто пачаць. Там 2 рэплікі агучыць. Вось у мяне задача агучыць там просто стварыць праект і пачаць агучваць. Гэта ўжо вялікая справа. Потому что калі проект створаны, гэта важна. Вось потым мне бывае такое, што типу агучыць сёння 200 рэплік, альбо агучыць сёння 100 рэплік. І вось мне 3 чекбоксы там по 50 рэплік, напрыклад. Я задачу зрабіў, ну я ўжо зрабіў тыпу задачу, не зрабіў всю задачу, але зрабіў я на трэць, магу сабе чекбокс паставіць. Вось што такое. Я не раблю гэта кожны дзень. Так? Але часам, калі я разумею, што ў мяне шмат спраў і мне трэба гэта ўсё неяк вывесці, тады ты сядаеш просто ў нотатках на тэлефоне, я спіс гэта запісываю і ўсё. Вось. Слухай, так, я вельмі згодны з гэтым. І ведаеш, мне здаецца, тут вельмі важна умець адпачываць. Прынамсі, я не ўмею адпачываць. Я таксама. Зараз у нас цягам тыдня было 3 канцэрты, і учора і нават часткова сягоння я адчуваю сябе вельмі устаўшым. То бок мне вельмі цяжка, я нават фізічна адчуваю, як мяне прыбівае да зямлі. І я разумею, што зараз мне трэба вот пэўны час, каб прыйсці ў сябе. Гэта дафамінавая яма, гэта фізічнае адчуванне слабасці. І ў такія моманты, калі у вас рэальна ёсць, пра сябе кажу, калі ў мяне ёсць магчымасць трошкі замедліцца, падумаць, чаго я зараз хачу, што мяне прываблівае, што мне зробіць лепей, гэта ўжо першы крок на тое, каб восстанавіцца, атрымаць нейкі зарад чагосьці, што падпітае і дапаможа ісці далей. То бок адпачываць вельмі важна. Звяртайце ўвагу на гэта. Гэта я кажу і сабе, і табе, і вам, слухачы. Гэта вельмі важна. Пра адпачынак, вось у гэтым плане, канешне, добра мне падабаецца гуляць у D&D, таму што я там адпачываю ад спраў. Ты адкладаеш тэлефон. Вось гэта самае, за што я люблю трэніроўкі, за што я люблю D&D. Таму што ты адкладаеш тэлефон, і разам з тэлефонамі ты адкладаеш проста ўсе справы. І ты сканцэнтраваны пэўны час над чымсьці іншым. Пакуль ты над чымсьці іншым сканцэнтраваны, ты ад іншых справ адпачываеш. Вось. І мы ездзілі нядаўна на Крыніцу Морскую, на каталіцкі Вялікдзень. І я там таксама, крышачку адпачыў. То бок не да канца, таму што адзін раз я ўсё ж паслухаў пробу, якую мне прыслалі, мне было вельмі цікава. Я такі, мне прыслалі, я кажу, я адкажу вечарам, я зараз не дома. І потым думаю, мне прыслалі прям відэа гатовае, трэба паслухаць, так хочацца, так цікава. Я ўжо быў у мяне момант, я сеў паслухаў. Але агулам я справамі не займаўся там пару дзён. І гэта круто. Але я згодны, што калі не наплануеш сабе адпачынак, што ты канкрэтна будзеш рабіць, і каб выключыцца са спраў, то мне не атрымліваецца заўсёды нейкія агучкі, там яшчэ штосьці ў выніку выходны, невыходны, і я... Карацей так, ребята, і за сябе скажу, што я так часта шмат на сябе набраў гэтых справаў, што і выходных у мяне амаль няма. На выходных я просто знаходжу час на тое, каб займацца ўсім астатнім. У нас рэпетыцыі па нядзелях, быў час, калі мы рыхтавалі спектакль, па суботах і нядзелях у нас яшчэ і рэпетыцыі ў тэатры былі, то бок выходных
такіх, каб папросту нічога не рабіць, адпачыць, у мяне даўно не было. Гэта вельмі Гэта сумна, але ну, неправільна. гэта неправільна, так. Гэта так трэба ад гэтага адыходзіць. Я праз гэта стараюся некаторыя вось працоўныя моманты перакідаваць на буднія дні, каб не займацца агучкамі ў выхадныя. Але ў выніку гэта атрымліваецца так, што я перакідаваю агучкі на буднія дні, а ў выходныя займаюся зноў Так. тым, што не паспеў за будні ўсё адно. Вось, проста ў выніку больш раблю. Мгм. Ладно, спадзяюся, мы адказалі на гэтае пытанне. Самі яшчэ гэта абмеркавалі штосьці, напэўна, я для сябе адзначыў. Дзякуй за пытанне. Рухаемся далей. Дарэчы, было б прыкольна запрасіць і зрабіць калабу з Рудзі. Нейкі выпуск пра гульні, лакалізацыі агучкай у гульнях. Я таксама аб гэтым думаю, і мне было б цікава. Я з дзяцінства люблю гульні, і яны зараз я не так шмат гуляю, але яны такія займаюць пэўную частку майго сардэчка. І люблю гульні, люблю сачыць за гульнямі. Не так даўно пачаў рэальна глядзець канал Рудзі, і класна, мне падабаецца. І Ну. было б цікава з ім паразмаўляць. Агулам так, таму што Рудзі гэта ўвогуле унікальны чалавек у плане ён адзін з тых, напэўна, ледзь не адзіны беларускамоўны блогер, які менавіта з блогінгу жыве. Яшчэ, канешне, у нас ёсць Арцём, які не працуе і займаецца выключна перакладамі, але там сітуацыя крышку іншая. Рэальна зарабляць блогінгам беларускамоўным У гэта Беларусі. узровень складанасці проста Бог. нерэальны. На аглядах гульняў яшчэ разумееш. Вось, і ў яго атрымалася, і гэта вельмі крута, гэта паважана, ён малайчына, толькі з захапленнем гляджу ўсё, што ён робіць. На жаль, я не да канца мэтавая аўдыторыя Рудзі па гульнях, але я зато мэтавая аўдыторыя для іншага яго канала, называецца ягоны хутар, дзе ён там аднаўляе вось гэтую хату, аднаўляе хату вось на хутары. Ой, блин, мне так цікава. Слухай, так скінь мне. Ну, вось, так і называецца ягоны хутар. Это просто вось для мяне штосьці такое. Мне ўжо просто няма часу гэта глядзець, але калі я глядзеў, я просто вось таксама нічога не адкладаў, накладаў сабе пакушаць, там яшчэ што-небудзь, і сидзіш, глядзіш, кайфуеш і зайздросціш. Канешне, шмат зайздросціш. Мне рэальна падалося, што Рудзі папросту увасабляе мару любога мужчыны беларуса 30+, просто з'ехаць на хутар і жыць там у спакоі. Круто. Ну яны, я так і не зразумеў, яны не до конца з'ехалі на хутар, а можа уже до конца, карацей, яны жывуць то там, то на кватэры. Вось, але Новы год яны прынамсі сустракалі на хутары, ён там туды інтэрнэт правёў, у яго там камп'ютар, ён там монтажом, запісам займаецца, плюс ён же там займаецца ацяпленнем, і вось гэтым все штукі, там як ён трубы пракладае, што у яго там, дзе ў яго там кацёл падцякаеце, там яшчэ што-небудзь там, што ў яго склепік там ёсць, ён гэта ўсё паказвае, і гэта вельмі цікава. Круто. Вось гэта жыццё. Рудзі, чакай нас. Чакай нас. Пасля праз год, калі нам ужо 30 будзе. Менш чым паўгады, насамрэч. Дакладна, каб быў запас часу. Так, агулам, калі мы кажам пра гасцей, у нас же толькі дзяўчынкі былі вось з ларпа, з гасцей. Цікава было б паклікаць яшчэ парачку чалавек. Я б і Бібікава хацеў бы неяк паклікаць. Я б і Орыла хацеў бы паклікаць, і яшчэ каго-небудзь так. Але гэта проста тэхнічна складаныя выпускі. Плюс вы бачылі, каб Рудзі хадзіў у госці на іншыя падкасты? Я не. Тут уже іншая справа. Але, канешне, ў любым выпадку Рудзі толькі рэспект. Хацелі б мы яго пабачыць у маім родным падкасце. Канешне б, хацелі. Але пакуль што не прапаноўвалі нічога. Так, дзяўчата, вы цудоўны, гэта мусіла быць для патронаў.
Там просто цікавая гісторыя, вось што моя маці каменціць падкаст наш час ад часу. Бля, я люблю каментары ад твоей маці. Ну гэта было забаўна, тыпу так, моя маці каменціць наш падкаст і хваліць Валіка, тыпу. Ну, нічога страшного. Вельмі прыемна, дзякуй вялікі. Наступнае пытанне, так. Давай-ка я прачытаю. Ці ёсць магчымасць падзякаваць або падтрымаць праекты спосабам даступным без танцаў з бубнам у Беларусі? Патрыён і Байміякофе, на жаль, толькі з танцамі. А гэта хіба не танцы з бубнамі, гэта тыя ж самыя танцы з бубнамі. Крыптой мы прымаем. Давайте так. Гаспадарства, хто нас слухае з Беларусі. Па-першае, добры час згадаць, што ў нас ёсць Патрыён. Трэба было значна раней, так, нас там можна падтрымаць. І Байміякофе таксама ёсць. І Байміякофе ёсць, дзе можна скінуць там нам просто донат, альбо на канкрэтны... Падтрымаць збор агучкі Марці Непаўторнага. Так. Прывітанне, гэта Ягор з будучыні, і, на жаль, Байміякофе нам выдалілі. Разам з гэтым згарэла і частка збору на Марці Непаўторнага. Мы стварылі новы аккаунт на іншай платформе, спасылка будзе ў апісанні. Цяпер прама мы не можам пісаць, на які канкрэтна фільм мы збіраем, але мы намякаем у назве. Напрыклад, на Марці Непаўторнага збор будзе называцца «На спаборніцтвы па настольным тэнісе». Таму, калі ласка, перайдзіце па спасылцы і закіньце нам талер на неверагодны дубляж, які мы, дарэчы, ужо запісалі, але яшчэ пакуль шліфуем, выпраўляем памылкі і ўжо хутка аддадзім на звядзенне. Збор працягваецца, агучка ідзе. Збор працягваецца, агучка ідзе. Давайте так, гаспадарства з Беларусі. А вы напішыце, дзе б вам было зручна. Таму што, ну, ёсць розныя спосабы, мы шукаем, мы толькі за, каб вы маглі нам данаціць. Напішыце, дзе б вам было зручна скідаваць нам грошы, а мы падумаем над тым, як нам гэта ўсё ажыццявіць. Таму што мы зацікаўленыя у тым, каб вам было зручна. Калі хтосьці папросіць стварыць бусці, хер з ім мы зробім бусці. Не вельмі хацелася б, але, наколькі я разумею, гэта ўжо там не цалкам расійская кантора, яны ці там выйшлі вось з гэтага ўсяго. Фіг поймі. Ну, зробім. Калі вам мэтавая наша аўдыторыя, яно так дзіўна дзеліцца. Тых, хто нам данаціць, яны ў асноўным за мяжы, але тыя, хто нас глядзяць, яны ў асноўным з Беларусі. Таму мы зацікаўлены ў тым, каб беларусы мелі магчымасць фінансаваць сваё. Таму напішыце, дзе б вам было зручна нас падтрымліваць, і мы зробім. Класна. Дзякуй за адказ. Наколькі цікава вам было б рабіць агучку ці дубляж фільма на расійскай мове, напрыклад, «Дзікае паляванне караля Стаха». Я так разумею, што тут маецца на ўвазе рабіць дубляж расійскамоўных фільмаў. Ну, тут «Дзікае паляванне караля Стаха». Кароль Стах, он... Не, там выйшаў фільм, ён на рускай мове. Выйшаў фільм на рускай мове. Наколькі цікава было прабіць дубляж... З расійскай мовы на беларускую. Так, дубляж. У гэтым вельмі мала патэнцыяла менавіта з пункту гледжання прасоўвання. Я б не стаў такое рабіць. З пункту гледжання увогуле рабіць гэтыя самыя расійскія стужкі мне не цікава. Я разумею, што там могуць быць цікавыя фільмы. Я памятаю, яшчэ ў 21 годзе глядзеў штосьці. Мне проста сябры падарылі Яндекс.Калонку тады. Ну, каб ёй нармальна карыстацца, трэба была падпіска Яндекс+. І яна давала табе падпіску на музыку і на Кінапоіск. І на Кінапоіску я глядзеў, па-першае, фільмы нармальныя, тыпу там зарубежныя, тыпу легальна, тады яшчэ гэта было. І глядзеў нейкія рускія праекты. Там быў нейкі цікавы фільм. Я ўжо не памятаю, як называецца, але ён пра багны быў. Вось. Там людзі прыехалі на нейкія балоты і... Ну, гэта такі тыпу хоррор рускі, серыял. Цікавы, ён здымаўся, па-мойму, у Беларусі. Вось, таму што ў Беларусі вытворчасць танная. Ну і расійскія акцёры здымалі ў Беларусі, было цікава пабачыць Мінск, цікава было пабачыць лакацыю ў раёне корпуса, тады яшчэ 20-21 год. Я дапускаю, што ёсць некепскае кіно, да, ў Расіі, але няма як бы цікавасці займацца распаўсюдам расійскага кіна. Вось я скажу так. Таму што так ці іначай гэта распаўсюд мне не цікава. Вось я не буду там казаць, гэта кепска, не кепска, там яшчэ з пункту гледжання там всялякіх
іншых штук. Мне не цікава такім займацца, я не хочу. Мы робім, каб было па-беларуску. Калі ў людзей ёсць магчымасць паглядзець у арыгінале, а ў кожнага 100% беларускамоўных яны здольныя зразумець фільм на рускай мове. Калі вы хочаце паглядзець расійскі фільм, навошта нам глядзець беларускі дубляж? Да? Іншая справа, вось сапраўды з такімі фільмамі, як дзікае паляванне караля Стаха, але зноў жа, гэта фільм рускі, зроблены расейцамі, то там расійскія акцёры, не знаю. Быў класны фільм, які рабіў Беларусьфільм пра Анастасію Слуцкую, здаецца. Там ёсць беларускі дубляж, супер, паглядзіце. А всё, астатняе не бачу сэнсу. Толькі за грошы. Ну, карацей, толькі за грошы. За грошы так. Самі не. Так, самі не. Угу. Што, наступнае пытанне. Так, чытай. Дзе тут прасіцца ў падкаст? Што скажаш, Егор? Як да нас завітаць? Да напішыце нам, што у нас мой родны гук, можна напісаць у суполку. Хочам у падкасты, мы там зразумеем, цікава нам з вамі будзе ці не. У прынцыпе, мы адкрыты. Ну, то бок так, мне здаецца, калі абраць нейкую тэму, аб чым можна паразмаўляць, ці у вас ёсць нейкі досвед ці кампетэнцыі ў пэўнай обласці, якая можа быць цікавая нашым слухачам, я думаю, гэта спрацуе. Пішыце, і мы адкрытыя да супрацоўніцтва з усімі амаль людзьмі. Таму якія у нас умовы вось да такіх гасцей, каб падкаст быў па-беларуску, у мяне толькі умова, і каб было як запісацца у вас, каб было як у вас запісацца, і каб была тэма. Ну просто знаеш, там прыйдзе, я люблю кіно. Ну, а навошта нам з табой? Мы таксама любім кіно, мы самі можам празмаўляць з Валянцінам. Вось, каб быў зразумелы бэкграунд, нейкі падтэкст, каб гледачу было цікава, мы ўсё ж хочам. Вось, але ў прынцыпе мы за калабарацыі любыя. Угу. Так, наступнае пытанне. Ці будуць дубляжы мультфільмам з цэнзарам 18+, Саус Парк, Атрад Амерыка, Поўны раскаўбас і іншыя? Ну, што я скажу? Я не ведаю, будуць ці не, але я не супраць. Мы агулам ставімся нармальна да мацюкоў, асабліва да тюркскіх і ўсяго гэтага. Так што я не супраць. Так. Беларуская мова дазваляе. Я не супраць таксама. Будуць, калі будуць заказы. А што, Рык і Морці гэта не 18+, ён же таксама зараз пад эгідай майго роднага гука выходзіць, таму... А ты мне скажы, ці былі там мацюкі? Агучваў мацюкі? Я сінхуй, я так адкажу. Канешне, ну вы што, гэта Рык і Морці, там шмат мацюкоў, гвалту, крыві, сексу і ўсяго такога. Гэта нармальны дарослы мульцік. Карацей так, калі захочаце, пішыце, заказвайце, фінансуйце, а мы зробім. Так. Так, ці адсочваем мы статыстыку перакладаў? Што збіраецеся перакладаць у 2026 годзе? Ну, па-першае, мы не займаемся перакладамі, мы займаемся больш агучкай. Гэта я хочу такую паметку зрабіць. Але ці адсочваем мы статыстыку праглядаў перакладаў? То бок, я інтэрпрэтую гэтае пытанне такім чынам, што глядзець, што там на Анібеле, напрыклад, глядзяць у перакладах у субтытрах і вось гэтае агучваць. Калі гэтае пытанне разумець такім чынам, то гэта, па-першае, цікавы пункт гледжання, адсочваць такім чынам, але мне здаецца, калі людзі ўжо паглядзелі з субтытрамі, ці калі людзі глядзяць у субтытрах, тут ёсць два моманты. Па-першае, яны могуць любіць глядзець менавіта ў субтытрах, і агучка ім не патрэбна. А па-другое, калі яны ўжо паглядзелі, ім можа быць нецікава глядзець у другі раз. То бок, мне здаецца, тут будзе непрамая карэляцыя паміж попытам на гэтае ў агутцы і тое, як глядзяць пераклады. Я па-іншаму ўспрыняў пытанне, мне падалося, ці адсочваем мы статыстыку праглядаў нашых канкрэтна работ. Угу. Вось, як у нас што заляцела, не заляцела, і я скажу, што, шчыра кажучы, не. Вось, я раней штосьці адглядаў, калі на Анібеле быў інструмент статыстыкі такі невялічкі, там штосьці паламалася, і зараз нельга паглядзець.
Вось. Ну, то бок можна, але па-іншаму там трэба пісаць, прасіць, каб скіньце нам статыстыку, можна кінакіпу папрасіць, скіньце нам статыстыку. І шчыра кажучы, я хацеў гэтым заняцца перад падкастам, просто мне вылецела з галавы. Тыпу, так, вось у нас такі-то фільм, такі-то топ-топ-топ-топ-топ. Але фактычна гэта не мае сэнсу. Статыстыку, якую вось рэальна мы можам на сённяшні дзень адглядаць, і ключавая метрыка, так, наша, гэта зборы на фільм. Вось гэта ключавая метрыка, насамрэч. Все астатнія прагляды гэта другасна. Так, насамрэч, гэта адзінае, што рэальна ўплывае на то, будзем мы рабіць ці не. Ну, то бок, канешне, гэта важна. Канешне, нам хочацца, каб нас глядзелі больш, але вось як Валентин добра падмеціў, што ключавая метрыка, якая менавіта ўплывае на тое, што мы робім, гэта тое, колькі грошай мы сабралі. А гэта даволі адкрытыя метрыкі, вы іх самі можете паглядзець, як ідзе збор. Але я ведаю, што кінакіпа сачыць за праглядамі агучак, хто там што, колькі паглядзеў і гэтак далей. То бок у іх ёсць магчымасці, яны сочаць. Не ведаю, як яны карыстаюцца і што яны робяць з гэтай інфармацыяй і ці можна ли гэта неяк аналізаваць. Але вось кінакіпа так робіць. Так? Ну, яны малайцы, што я магу сказаць. Што збіраемся рабіць у 26-м годзе? А вось гэтае пытанне мы агучылі на частцы для патронаў. Я прапаную вам падпісацца на наш Patreon і паслухаць, таму што там сапраўды мы падзяліліся планамі. І там, ну, нармальныя такія планы. Гэта 5 фільмаў. Адзін з іх мультфільм. Якія ўжо ў працы. Якія ўжо фактычна ў працы, так. Там у працы гэта значыць альбо ўжо гатовы пераклад, ну, менавіта пераклад, не агучванне, так? Дзесьці пераклад ужо вось-вось будзе, дзесьці ўжо размеркаваны рэплікі, дзесьці ўжо ў нас нават пробы, і там некія зорныя акцёры ёсць. Вось таму, так, у нас шмат планаў, шмат планаў. І каб іх даведацца, і штосьці нават паслухаць, вы можете вось падпісацца на наш Patreon і паслухаць вось гэтую частку падкаста там. Яна ў самым пачатку, вам не трэба будзе бегаць шукаць. Вось паслухалі гэты падкаст, падпісаліся і паслухалі яшчэ там гадзінку ці колькі ў нас там будзе падкасты для патрыёнаў. Вельмі цікавая частка гэтым разам выйшла, таму што шмат закулісся. Як закулісся майго роднага гуку, усяго, што вакол адбываецца, і каментарыі, на якія мы тут пакуль нідзе не адказваем, мы там все ж паадказвалі. Гэтак і Валентин расказаў пра свае закуліссі гурта Detroit Hills, увогуле канцэртаў, як там што адбываецца, і хто гаўнюк, а хто не. А выступалі яны там з беларускімі гуртамі у тым ліку. Вось якія яны, нармальныя яны ці ненармальныя? Вось все там з рэліктам добра ці не добра, ўсё там з рэліктам. А? Вось ёсць там пра іх штосьці расказаць ці няма? Вось паслухайце, вось ўсё. Пра рэлікт можаце даведацца, вось штосьці такое, чаго не ведалі. Вось. І што яшчэ? Ну так, вось гэта, собственно, мы паабмяркоўвалі. Будзем развітвацца. Мне ще наперадзе партыя ў D&D. О, а я ў тэатр пойду. Ну вось. Дзякуй вялікі за прагляд. Мы аб'яўляем пра тое, што ідём на перапыначак, бок на другі сезон. Будзем гэта з відэаверсіяй ці не з відэаверсіяй. Гэта будзе залежыць выключна ад вас. Пішыце пра гэта свае каментары. Са свайго пункту гледжання скажу плюс відэаверсію ў тым, што яе форсіць прасцей. Дзякуй вялікі за прагляд, за праслухоўванне. Подписывайтесь на наш Patreon, донатьте на Марця Непаўторнага, каб пачуць зорак беларускага і дубляжу і кіно ў тым ліку. Ставьте лайки. Дзяліцеся гэтым падкастам ў соцсетках, так. Дзяліцеся, так, будзем радыя супрацоўніцтву, усялякім вашым уплывам на нас, таму feel free. Дзякуй за ўсё. Яшчэ пачуемся. Ты зараз павінна быць лепей. Добра.